Гэта толькі звонку ён выглядае як тыповы вучань на звычайным уроку. На самой жа справе за сур'ёзным абліччам нашага героя крыецца спантанная прага да творчасці і нестандартнага самовыражения. 5-й год мы с ним работаем, неприятно с ним работать. Приятно видеть его всегда открытого, всегда увлеченного. Ну, может быть, не совсем моей физикой, но я, наверное, тоже, как человек творческий, всегда иду ему навстречу, стараюсь поддержать его в начинаниях, а он меня, в свою очередь, радует. У сваёй роднай школе асоба дзевяцікласніка Вані Дарашэнка ўсім ужо добра знаёмая. Але сапраўдна мясцовая зорка ён стаў пасля размяшчэння свайго ўласнага кліпа на адным з папулярных інтэрнэт-каналаў. Адбылося гэта ў тыдзень беларускай мовы і літаратуры, які праходзіў у лютым па ўсіх школах краіны. Падзея засталася бы амаль што незаўважаная, калі б не адна істотная акалічнасць. Адмысловы беларускі рэчытатыў, які напісаў і зачытаў сам школьнік. За окном 21 век, а я на родной мове імкнуся чытаць рэп. Ніхто не ведае сваёй роднай мовы, але жывем у Беларусі, гэта што такое? Свой першы кліп Ваня зняў з дапамогай такога ж, як сам энтузіяста. Мэтанакіравана размясціў яго ў сетцы напярэдадні дня роднай мовы. За месяц ён сабраў больш за 3,5 тысячы праглядаў. Па сучасных мерках няшмат, але для звычайнага правінцыяльнага школьніка з простай сям'і гэта стала прыемнай нечаканасцю. Я, бывает, на уроках просто сажусь и пишу стихи. Просто беру ручку, беру бумагу, просто пишу. У меня начинается как вдохновение, что ли, приходит какое-то или что, и просто начинаю писать. Так родилась песня на родной мове. Первый куплет на математике, второй на русском, а все остальное там уже припев, это уже дома. Да негатыўных каментарыяў і ацэнак сваёй першай спробы зачытаць рэп Ваня ставіцца лаяльна. Пачынаючы МС прызнаецца, што спрабуе шукаць сябе, а беларускамоўны трэк адмыслова запісаў, каб прыцягнуць увагу шырокай грамадскасці да праблемы няведання роднай мовы і нежадання на ёй размаўляць. У школе ацанілі такі крэатыўны падыход да праблемы. Моладзь хоча сучаснай падачы матэрыялу. Вось у такім стылі, як робіць Іван. Рэп, можа, нейкі. Можа, вось такія батлы, якія былі ў нас, што мы практыкавалі. Нейкія, як у нас быў кірмаш, таксама на тыдні беларускай мовы, літаратуры. Толькі так, мабыць, можна зачапіць. Разом с настаўнікамі падлетка падтрымалі близкие и сябры. То, что он делает, это, конечно же, хорошо и заставляет, это мотивирует для того, чтобы делать точно так же, как и он. Сёлета Ваня скончыць 9 клас. Ён яшчэ не вызначыўся з будучыняй, але цвёрда ўпэўнены, што пісаць на беларускай мове не пакіне. У планах песні пра Беларусь і родны горад, а таксама пошук тых, хто дапаможа запісаць годныя трэкі і зняць цікавыя кліпы. Тацяна Будгусаім, Анастасія Цыкун, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брест».